Стартуем через секунду. Десь так. Вот, я вижу тебя Супер. уже. Ну, Так, мені надо- глибоко імпонує, що ти бачиш мене раніше за мене. вот теперь мне надо чуть-чуть подстроиться, и я уже это. О, слухай, я себе чую прекрасно. Прикинь, навіть нічого підналаштовувати не потрібно. Вітаю, сябри. Офігеть. З першого разу, прикинь. Да. И Вот теперь я малая, крутая. Слухай. Так, я запускаю у себя трансляцию, и теперь я вижу ли я у себя трансляцию. Пойду тебе подобайку поставлю, что? Подожди. Чтобы она еще у меня запустилась. О, запустилась. Єсть. Вітаю, господарство, шановне. Я вас вітаю. Усіх на канале «Осторожно, вирус», так же, как и на канале Хелен Минской. Вот. Итак, ребят, в самом начале, если вы пришли, не забывайте поставить лайк, подписаться на эфир, и на эфиры, и на будущие эфиры, и так далее, и тому подобное. А вообще, в принципе, сегодня я вызвонил Хелен и говорю, давай, короче, пошли в эфир. Вот, хватит... Полгодини тому. Ти що, докладня, коли це було? Я вже, видиш, я вже під ковдрою була і з одним заплющеним оком. Вот. Но в действительности у народа очень много вопросов накопилось по теме того, что происходит вообще. То есть ты 100% даже занимаясь своей проблематикой, я знаю, что у тебя там несколько, по сути, проектов горит, и ты ими очень сильно занимаешься, но ты в любом случае отголоски до тебя доходили по поводу заявлений Дональда Трампа. Вот. Того, что он там Зеленского диктатором обозвал, так далее, призывает к выборам, 50% там требует редкоземельных... 100. Я вже бачила у новинах 100. Уже 100, да? Да. 100 еще было, 50. Вот, он еще и там заработка портов и много-много чего еще. Вот. Так вот, главный вопрос у людей, которые есть, это а что это было? Ну, яшчэ не было, яно ж яшчэ працягваецца. Гэта толькі пачатак, я гэта параўнала з вялікім выбухам. Ведаеш, калі з крапкі сінгулярнасці гэта ўсё адбылося, вялікі выбух, і толькі праз некаторы час пачалі фармавацца некаторыя нябёсныя целы, там сістэмы, потым рознага кшталту квазары, блазары, магнітары. Каму цікава, калі ласка, на канал Александра Беспалова, ён там больш дакладна аб гэтым распавядае. Ось, я ведаю о агульных рысах, але я шчыра табе кажу, я назіраю хаос, нелагічны, не выбудаваны сістэмна, абсалютна, і я, у адрозненні ад вас, да гэтага стаўлюся нармалёва, таму што свет, ён зменьваецца, таму што правілы, якія дзейнічалі, не дзейнічаюць. Вось, калі хочаш зусім падрабязна, давай выдзелім на гэта блок. Калі вельмі коратка і мы пагонім далей па тэмах, то, шчыра кажу, я бы зараз проста спакойна назірала, пакольку прымаць непасрэдна ўдзел у гэтых працэсах у нас амаль магчымасці няма, кажу амаль, таму што у рамках нашага праекта у нас ёсць некаторыя перспектывы паўдзельнічаць у фармаванні новай сістэмы. Вось, зноўку гэта асобны блок размовы. Калі агульна, то для мяне шоку няма, абсалютна. Я разумею, з якой мэтай гэта робіцца. Вось, і скарочана зменьваецца мір ва ўсіх сваіх сэнсах. Правілы гульні, якія дзейнічалі, яшчэ раз паўтарусь, яны больш не працуюць, і гэта дэманструе, дарэчы, Беларусь. Адпаведна, зараз ламаюцца старыя сістэмы, знішчваецца старое, і на гэтым мы мусім пабудаваць нешта новае. Вось неяк так, коротко. Понимаешь, в чем фишка? В том, что то, что ты понимаешь, и я понимаю, не понимают другие люди. Поэтому... Няхай яны задаюць канкрэтнае пытанне. Вось што незразумела, што ён нясе ахінею. З якой мэтай ён нясе ахінею? З мэтай выбудоўвання новага свету. І вось далей там можна... Проста я магу днямі пра гэта размаўляць, і
Ну, я дакладна не разумею, у якой кропкі людзям не зразумела. То бок тое, што старое не працуем, дык гэта відавочна. Тое, што новага няма, гэта таксама відавочна. І мы зараз у зоне, хтосьці называе гэта зонай турбулентнасці, дзе нас круціць неймаверна, мы не разумеем, у якім увогуле мы палажэнні знаходзімся. Мы гэта называем крапка біфуркацыі, дзе перамалваецца абсалютна ўсё, і на выхадзе мусіць атрымацца нешта новае. Ну, вось калі коротка, то так. Я понял. Ну, потому что многие люди начинают писать: шефу все пропало, Не, глупстве. Не, Да. я аптимистка в гэтым пытанні. Вот. Я скажу свое мнение по этому поводу. Ну, скажи, мне цікава, а потым я табе сваё кароткае меркаванне дам. А, Как белорусу, живущему в Украине, то, что творит Трамп по отношению к Украине, мне не нравится. Но я же смотрю с двух точек зрения. Как белорусу, то, что творит Трамп, мне нравится. Почему? Объясняю. Потому что вот эти вот переделы USAID и так далее и тому подобное, то, что сейчас происходит, это правильно, это уже давно надо было сделать, потому что та система была коррумпированная насквозь. И, по сути, 5 лет своей жизни с 2020 по 2025 год включительно я потратил на борьбу с этой системой, потому Так. что именно эта система, это та система, которая, по сути, нам ничего не давала делать. То есть, если ты против Лукашенко, то эта система говорила только мирно, только, скажем так, с цветочками, шариками, Так. с какой-нибудь другой залупой, простите за маты, вот, но никак не силовое вмешательство и так далее и тому подобное. Если ты, грубо говоря, пропагандировал, что режим надо сносить, то тебя там называли маргиналом, у них было 150 тысяч всяких, грубо говоря, медиа, продажных блогеров, потому что блогерами я их не назову, блогеры, вот, и это как его, они тебя пытались задавить. Так. Через этот прессинг и ты, я мы вместе прошли, то есть как бы можно сказать так, вот. И, Мы выжившие. Да, одни из многих каналов, которые под этим прессингом выжили. Так. Но это как его, вот с точки зрения белоруса, то, что сейчас происходит, я еще раз повторю, я считаю, что это как раз то, что надо. Так. С точки зрения Украины, то, что сейчас происходит, и то, что говорит Дональд Трамп, на жаль, я не согласен с его позицией. Вот. Так, тут я шчыра кажу, я тут вельмі падзяляю геапалітычнае пытанне і внутрішняе пытанне і Украіны і Беларусі, таму што ёсць пытанні насамрэч, у якіх, як гэта так коротка сказаць, таму што я кажу, гэта вельмі абшырная тэма, тут вельмі шмат уплываў. Украінцаў можна зразумець, яны незадаволеныя, таму што ім галоўнае прапануюць здаць або прадаць краіну без трэцяга варыянту. То бок, альбо здаеш, або прадаеш, то бок неяк так. Вось, тут зараз насамрэч я бачу гэта як такая праверка на моцнасць, ці гатова Украіна у будучыні узначаліць пэўныя рухі. І я бачу, што так гатова, таму што ты бачыш, з якім тут адказам выходзяць украінцы. Це наш сукін сын, тільки нам вирішувати, що з ним буде. Гэта пазіцыя. Гэта тое, што мы з табой рабілі. Вось зараз, ведаеш, я на такім драйве, таму што я разумею, што лепш, чым вось гэтая сітуацыя, давесці да беларусаў, што сумленне, смеласць, шчырасць, бескарыснасць, да, вось гэта ўсё, яно выбудоўваецца іменно так, праз боль, праз трышак, праз хаос у галаве. Па-іншаму гэта не працуе, таму што, разумееш, як і еўрапейцы, беларусы, вось яны дзейсна праявілі сябе ў 2020 годзе, але рэшту часу, Віталік, давай будзем рэалістамі, я не хачу нікога абразіць. Але гэта была такая плаўная, ціхая рэчка, дзе рыбкі плавалі, лебедзі плавалі, ўсё было ціха, спакойна, і тут вецер падуў, разумееш? Вось, Еўропы
ты ж бачыш, што сваімі дзеямі Трамп просто, ну, што называецца, узяў за парткі, там, за шматкі, я не ведаю, як гэта, за каўнеры і пачаў трусіць, што, типу, ну, абудзіцеся, пракідайцеся, народ, вас тут, блядь, захватваць собираюцца, а вы сидзіце на сракі роўна, папіваеце кафеёк, у вас все зашибісь. Гэта так не працуе. Ты ведаеш дакладна, якая гісторыя ва ўкраіне. Тут танкі ездзяць па дзецях, і ніхто нікога не шкадуе. А ты выязджаеш у Польшчу, мы з тобой дакладна былі за мяжой. Слухай, я прыязджаю, ты разумееш, калі ты кажаш, што ты валанцёр з Украіны, ну, маладзец, ты валанцёр з Украіны. Ідзі адсюда. І ты разумееш, што, блядь, вось, прайдзі за мяжу, там же ж людзі па-іншаму жывуць. Ну, зусім па-іншаму. Адпаведна, я шчыра табе кажу, гэта такая капітальная встряска зараз для Еўропы, і гэта выпрабаванне чарговае для Украіны. Украіна, я перакананая, яго вытрымае, і у мяне ёсць усе такія абгрунтаваныя падставы лічыць, што у бліжэйшым часе Украіна возьме лідарства ў ўсходняй Еўропе. Адпаведна, да гэтага просто трэба быць гатовымі. Смотри, я хочу поздороваться со всеми людьми, которые в чате... Еще раз так. Кто долучается? Витаю, дорожні. Раймонда, витаю. Я вас бачу, не треба до Виталька сбегать. Лекса, тебе отдельный привет. Раймонда тоже привет. Это с твоего чата. У меня Маруся, так. Игорь Тамбер. Здравствуйте. Вот. Маруся пишет, Трампа ждала Пу. Это что-то. Как насчет Путлер Сябр, пишет Маруся. Это имеется в виду про то, что Трамп заявляет, да? Рокс пишет, живе Беларусь. Слава Иисусу Христу, витание с Херсона. Друг прощет стрим про политику Белоруссии и Украины вместе взяты. То есть у нас, скажем так, белорусы, находящиеся в Украине, что Хелен, что я, мы там, грубо говоря... Так, Хелен сегодня чекает страт авиацию, сказали, что там пиндосы, ой, не пиндосы эти, ну, уже, можно сказать, полпиндосы уже позагружали свои с-ракеты, и нібито сегодня у нас ще может быть веселуха, так что, коли не побачите меня завтра раницы, значит, я сплю. Ну, Одессу, это как его обстреливают, 11 прилетов было на тот момент, когда я читал уже. Зараз. Вот, так, давайте подробязно это по поводу Трампа и так далее и тому подобное. Олег пишет, вирус... Ой, ты хитрая. А Хелен на тушенку кто даст? Гляньте, я уже из последних сил до вас пришла. Пробач, господи. Вот, когда в гости приедешь, буду кормить. Мне у госці, каб з'ездзіць, мне таксама грошы патрэбна, не паверыш, бо пешу пензлювати до Вышгорода мне неяк далекавата. Тут мне до гор только дня 3 пеш вести, разумеешь? Так, Вера, твое мнение о Евгении Дудкине. Здравствуйте. Вот твое мнение о Евгении Дудкине. Давай альбо Трампа з хуйлом, а потім Дудкін, альбо спочатку Дудкін, а потім Трамп з хуйлом, то ну, ніяк визначимося по темам. Я чуть-чуть просто отступлю, да, я сразу же скажу, мое удивление, что он не сидит. Вот что самое интересное. Так. То есть во всей вот этой вот истории, когда человек признается, что он работает на КГБ и так далее и тому подобное, мое удивление, что он не сидит. И мой вопрос, а почему он не сидит? Вот это самое. Вопрос, который задаете себе. Давай вот. До Еўгена пазней. Падрабязна, хто хоча, сябры, ёсць такое паняццё, як геапалітыка. Геапалітыка, дзе ёсць гегемоны, дзе ёсць лідарства, дзе ёсць яснае разуменне, як мусіць жыць свет. Цывілізацыя, якая збіраецца асвойваць космас, і якая з гранатай і выдзернутай чукой бегае па зямлі, на адзінай кулькі, дзе знойдзена жыццё, но тут вынікае пытанне, а якой парадак мусіць быць. Разумееце, мы з вами збіраемся адчыніць касмічную эру. Я разумею, што можна паносіць Маска колькі заўгодна, што ён там зігуе, а я нагадваю, што зараз гэта прамы канкурэнт у Нобелеўскай прэміі Мікалая Статкевіча, то бок мы такую, ведаеце, бітву века зацеялі, што называецца, стагоддзя. Але тут трэба разумець, што гульцоў на гэтай арэне значна больш, чым Расія і Украіна. Гэта не расійска-украінская вайна. Далёка не.
Я мела павагу, мела магчымасць тыдзень вучыцца на курсе геапалітыкі. І вось там мне патлумачылі базавыя рэчы, таму я так спакойна стаўлюся да батла паміж Трампам і хуйлом. То бок, там насамрэч батл, проста гэта ўсё зараз падаецца з адзінай мэтай уратаваць свет дзеля таго, каб мы маглі развівацца цывілізацыйна і не занурвацца ў гэтыя бананавыя рэспублікі, якія з гранатамі. Ты паглядзі, што ў Ізраілі, там же проста трагедыя, ты разумееш? І я слухала некаторых ізраільцянаў, якія казалі, што мы не можам пасадзіць у галаву 7 кастрычніка, да, што для іх гэта была трагедыя, гэта дзейсна трагедыя шалёная, тым больш, што зараз паведамленні прыходзяць, пачалі аддаваць не людзей, целы людзей ўжо на экспертизы. Адпаведна, ты разумееш, ва ўкраіне гэта трывае не з 22-го году, гэта трывае з 2014 году. І нешта падобнае мы ў Беларусі назіраем, просто без адкрытай фазы вайны. Адпаведна, калі мы з вами уздымемся на геапалітычны ўзровень, разумееце, мы зараз спрабуем сучку адправіць асвойваць космас. Гэта так, сябры, не працуе. То бок нам патрэбна цывілізацыя разумная, спакойная, і зараз правілы яны будуць зменьвацца, таму што я на прыкладзе інтэрвенцыі Расіі ў Беларусь давяду міжнароднае права, якое напрамую забараняе любую інтэрвенцыю, пачынаючы з статута ОАН, Женевскія канвенцыі, Гаагскія палажэнні, рэзалюцыі ОАН, вы зараз дакладна скажу, 33.14 пункт 3 падпункт Е. Адпаведна, што мы бачым? З 1995 году Еўропа і свет, в прынцыпе, яны сядзяць вось так. Ведаеце, як адна з маўпачак, тыпу, я ніфіга не бачу, я нічога не чую. Гэта не мусіць так працаваць. Адпаведна, тое, што вам падаецца сяброўствам Трампа і хуйла, гэта не сяброўства, гэта адзін з элементаў палітычнай гульні, на мэце якой проста зрабіць свет кантралюемым, каб ён працаваў у праве, у міжнародным праве, а не былі вось гэтыя а-ля Орбаны. Вы бачыце, што там адбываецца. Я яшчэ, будучы Віталій у Беларусі, я не разумела, а як гэта, бляха, як гэта Венгрыя, трэба ім сказаць, каб яны так не рабілі, бо гэта ж непарядачна выдаваць паспарты украінцам вціхаря, щоб они там типа былі грамадзянамі Венгрыі і грамадзянамі Украіны. Думаю, гэта венграм трэба сказаць, што гэта ж, гэта паскудства. Разумееш? А пакуль я не пабачыла, што з сябе ўяўляе Віця Орбан. Еціць калаціць, кажа Хелен Мінская, во пашчасціла, што яшчэ той жа Ужгарад это Украіна і сцяг не змянілі. А ўсе шансы былі на хвіліначку. Разумееш, то бок, гэта не мусіць так працаваць, сябры, гэта ненармалёва. Беларусь інтэрвіравана з 1996 году, гэта пацверджана шматлікімі праваабарончымі арганізацыямі, міжнароднымі арганізацыямі, і ўсе сидзелі за бабкі, кліпалі гэтыя справаздачы, казалі, што ў Беларусі недэмакратычныя выбары, у Беларусі захоп улады, у Беларусі палітвязні, у Беларусі людзей убіваюць. І што, прабачце? Я и гасил. Это тот же самый Юрконис, это ж, это самый главный был пропагандист этого, что, Беларусь никогда в жизни от России не отойдет и так далее и тому подобное. Там просто надо было почитать отчеты Freedom House, чтобы понять, что Юрконис в Литве сидящий, это один из самых главных пропагандистов того, чтобы Лука оставался у власти. А что мы зараз бачым по факце? Паліну, якая плача. Вось Паліна одна, гэта першы эшалон, што называецца. Паглядзі на яе, у меня просто сердце разрывается. Я яе слухаць тэхнічна не могу, я сижу, у меня уже кровь носом идет, калі я плакаць пачынаю. У меня уже просто сосуды не вытрымліваюць. Гэта немагчыма слухаць. Я не уяўляю, што гэта магчыма было пражыць проста. І я бачу, якой зараз панос льецца з рота некаторых мудакоў у прамым сэнсе слова. Калі я ранейшая казала, што я не пагаджаюся, але паважаю, то зараз я нават уже і страціла павагу усялякую. Таму што гэта лысая галавешка, якая хінею нясе, прабач, смерць пассаць адпусціла, а ты ўсё, за ўладу б'ешся. І несці такую фігню яе адрэсу, чалавек, якой прайшоў пекла. Ты мяне прабач, Віталь, калі ласка, но для мяне гэта неспрымальна. Так, я разумею, што яна вымушана была падпісаць паперы, што яна вымушана была пагадненне падпісаць. Але зноўку я звярнуся да ізраільцян, якія за жыццё чалавека гатовы літаральна аддаць усё.
Усё. Каб чалавек жыў. І вось гэта, разумееш, вось гэта для мяне когнітыўны дысананс. Давайте зараз будзем мачыць Паліну толькі таму, што яна мела непавагу выйсці жывой з турмы. Гэта што такое, прабач? Гэта што такое? Гэта хворыя, блядь, башні. Гэта, ну я не ведаю, іх лікаваць патрэбна і токам в пах, напэўна. А ты слышала заявление Зенона Поздняка по поводу того, что он телефоновал 2 раза, чтобы Лукашенко отпустил Полину, а Полина неблагодарная, он ее помылился и так далее. А что она мусить за рахунок заплатить? Ну, он за мяжы звонил, яго шалёныя кошты прыйшлі, что Полина зараз мусіць гэта ўсё кампенсаваць яму нейкім чынам. Лукашенко, да. То есть Зенон, он не от одной фишки, что он, получается, своим заявлением говорит, что он с Лукашенко на связи напрямую. Слухай, мне тут такая информация пришла, что не только на связи. Вось я, як і ты, мею павагу з шаноўнымі людзьмі камуніцыраваць. І мне гэтыя шаноўныя людзі, калі ў мяне з імі сазвоны, вельмі цікавыя рэчы распавядаюць. Вельмі цікавыя. І ты, калі гэты пазл пачынаеш складаць, у цябе валасы дыбкай стаюць, таму што ўяўляецца, што а казак ты засланы, ты разумееш? А потом тебе, блин, Зенон заявляет, что ему не подонок, да? Ну, как я когда съездил. Ну, шчыра кажу, я не хочу зараз мацюкацца, таму што мяне і так, ведаеш, хапае і без Зенона Пазняка, але, ну, шчыра кажу, тое, што ён робіць астатні час, гэта клініка, і, ну, мы гатовыя надаць. Зенон Станіславович, калі вы так патрабуеце, я разумею, што ў Амерыцы рахункі, ну, і страхоўкі яны дорага каштуюць, мы можам да дыяспор звярнуцца, яны вам аплоцяць койку ў навінках, лёгка. Ну, павяртайцеся ў Беларусь, вы ж ведаеце, як гэта робіцца. Ведаеш, яшчэ да аднаго вядомага дзеяча павярнусь, якой ўсё кажа, трэба пісаць лісты ў Беларусь. Вот если б я не пісаў лісты ў Беларусь, то палітвязняў бы не выпускалі. Так што, Олег Жылнов, я прапаную просто ось паказаць мастер-клас. І жываглот я прапаную прыехаць у Беларусь і паказаць, як правильно галасаваць. Слухайце, ну, прабач, трындзіць не яшчыкамі варочаць. Да, Жылнов это вообще отдельная тема. Это вынос мозгов. Ты разумеешь, я его повсюду забанила, и он теперь ходит по всем чатах гадить, что я его забанила необґрунтовано. У меня есть такое, если дальнобойщик дорывается до Ютуба, блин, то это уже срыв по фазе у них начинается. Ладно, Маруся 10 воюют, да, в Украине война с 2014 года, уже 11 лет воюют. Так, это не я, пишет. Додавят ли Зеленского на подписание мирного договора по линии фронта? Давай, ты ответишь. Давай коротко скажу, сябры. Додавят, не додавят. Зеленский — гэта украинский народ. Ну, ўлада ў Украине, яна тэхнічна належыць народу. Вось, народ Украіны, ён у Крыму, ён у Донецку, у Луганску, в прынцыпе, на ўсёй акупаванай тэрыторыі Донбасу, Херсонскай обласці, Запорожжа. Вось, я коротко скажу, Украіна павернецца да межаў 1991 году, і я яшчэ раз, я не хочу вангаваць, але у мяне ёсць усе падставы лічыць, што Украіна возьме лідарства ў усходняй Еўропе. Я скажу коротко. Нельга парушаць сусветныя правілы. Хуйло парушыў іх у 2014 годзе, калі ён взяў Крым наш. Вось Крым наш паклаў крыж на усіх яго валогых марах пра захоп Украіны. Все. Вось спачатку Крыму нашага сусветны парадак ён рухнуў. І вось гэтая маўпа з выдзернутай чукой і з гранатай у руках прадэманстравала, што яно што хоча, то і робіць. Яму зараз накліпаюць па мордзе і скажуць, што не, ты памыліўся, гэта так не працуе. Ну, я яшчэ, ведаеце, што я бы параіла, хто расіянцаў можа глядзець, просто ён ужо выйшаў з расійскага грамадзянства, таму я гляджу вельмі уважліва.
І Ігор Ліпсіц пра гэта кажа, дарэчы, пра тое, што свет зараз падзеліцца на краіны, якія будуць развівацца, і я вельмі спадзяюся, што Беларусь такі патрапіць у гэты кластер цывілізаваных краінаў, і будуць краіны, якія будуць краінамі-дэградантамі, таму што голубиная почта это еще все яшчэ эфектыўна, што называецца. Таму што парушаць сусветны парадак нельга. Нельга. Украинцы заходят в эфир и пишут, что это за суржик. Гэта не суржик. Це, мої друзі, білоруська мова, щоб ви розуміли. Але оскільки я на білоруських каналах українською, я спілкуюсь тут вкрай рідко, більше білоруською. Але коли вам подобається мій суржик, я маю продовжувати. Вот. Вітанечки. Что я хочу сказать по этому поводу. А хочу я сказать то, что не любители Зеленского в этот раз я вас обломаю очень сильно. Дело в том, что после заявления Трампа рейтинг Зеленского вырос больше, чем на 15%. Так. Это реально. Так. Ну, причина. Так працює політика. Это наш сукин сын, это называется. Потому что украинский народ это не вы россияки, да? Нет. Украинский народ, он чуть-чуть по-другому думает. И когда Трамп начал гнать на Зеленского, украинский народ сказал, это наш. Так. И гнать не имеете права. Абсолютно. Вот Ми самі вирішимо, що з ним робити. Залиште це питання нам. Совершенно другую ситуацию имеется в виду от той, которую вы, москали, захотели сделать. Я вижу здесь совершенно другое, что люди начали сплочаться. Так. Вместо того, чтобы, грубо говоря, гнать на Зеленского, как вы хотели, москали, они начали вокруг него, наоборот, делать свой кулак. Вот этого не хватает, кстати, белорусам. Так, я хотела только тебе дополнить, что у нас ворог-оккупант, а не мы внутри нашей дыяспоры, внутри нашей бурбалки беларускай. Ось. І гэта патрэбна ўлічваць, што вораг ён за межамі Беларусі. Ну, я не кажу зараз дакладна пра тэрыторыю Беларусі, тому што там акупацыйная адміністрацыя знаходзіцца, то бок, для мяне гэта раўно вораг. Адпаведна, але галоўны ён гэта крэмляць. І вось тут беларусам бы варта сплаціцца вакол гэтага. І, ведаеш, я запусціла 4 дні таму збор на паліва. Хто можа, дапамажыце, калі ласка, мы яго амаль зачынілі. Вось гэта гісторыя пра дапамогу ўкраіне. Я бачу шмат, што тое, што мы з табой абмяркоўвалі, адпачынку вельмі шмат, расслабону вельмі шмат. Вось, гэты расслабон, на жаль, ён можа харкацца потым кроўю. Таму адзіная краіна, якая зараз здатная абараніць спакойны сон, гэта Украіна, і ёй патрэбна дапамагаць. Так, а Украіна, да, Віталь правильно сказал, тут усё вырашае народ Украіны. Тут прэзідэнт прадстаўляе нацыю. Каму б я гэта не казалась, я зараз не кажу, што я прыхільніца Зеленскага, аднюдь, але я бачу настроі украінскія, я відчуваю свій нарід, і я тут з ним цілком погоджуюсь. Тобто ми маємо зараз бути разом, нам не можна розділятися. Слушай, здесь пришел такой Роман Пятый, да, типа москаль, вот, и он пишет такую вещь, что типа украинский народ вовсе не думает. А я хочу этому человеку просто ответить. Вот я сейчас очень часто веду эфиры, кроме политических, у нас мы открыли канал по автомастерской, да, вот. И когда чудики заходят ко мне туда на эфир, я отвечаю, и пишут там, типа, а что вас ТЦК не схватило и так далее и тому подобное. Я отвечаю, что мы ж не буряты, которых уже уничтожили. Вот недумающие нации – это те, которые согласились жить под гнетом России. Потому что Россия делала всегда одно и то же. Сначала она захватывает малую нацию, а потом посылает на войну, уничтожающую в другую страну. Так. Украинского народа, по сути, был выбор: либо сдаться и в следующей войне погибнуть, или сопротивляться и жить свободными.
Да, может быть, часть территории потерялась. И так бы потерялось все 100% территории. А так украинский народ будет Ну, жить, грубо говоря, это как его, свободным, а не искорененным, как буряты, у которых на одного мужика 20 баб сейчас приходится. И вот об этом, москалики, подумайте. ну там маскалі малаверагодна пішуць, хутчэй абіжанкі нейкія. А гэта беларусам варта разумець, што любая паневоленая нацыя, яна просто знікае з мапы свету. І мы былі ўжо, што называецца, мы межавалі паміж тым, каб знікнуць і паміж тым, каб набрацца мужнасці сказаць, што хопіць, мы выходзім у іншую плашчыню. І вось гэта якраз такі праект інтэрвенцыі, якой на сённяшні дзень беларусы ўвогуле не ацанілі, то бок яны дакладна яшчэ не разумеюць, што адбываецца. Але гэты праект, сябры, вось хутка мы зробім інфармацыйную заяву, я спадзяюся, гэтым займаецца кіраўнік праекта Александр Лахвіч-Наукович. Вось наш зварот да нацыі, ён будзе роўна пра гэта, што дзеля таго, каб існаваць як нацыя, патрэбна рабіць радыкальна важлівыя крокі. І вось праект інтэрвенцыі – гэта замах на акупанта, з мэтай яго спыніць, і не проста спыніць, а, што называецца, з корнем выдраць з нашай зямлі і адкінуць на балата туды абратна. Вось, ну, а я як амбіцыйная асоба яшчэ і хацела бы некаторыя рэчы там, што называецца, парішаць з мэтай аднаўлення некаторых важных элементаў нашай транспартнай інфраструктуры ў Беларусі. Так што я хацела бы, канешне, каб гэты праект працаваў, і я звяртаю зараз вашу ўвагу, таму што праект нарэшце быў пачуты. Нас запрашаюць украінцы зараз. Мой ролик набраў 9 000 пераглядаў на украінскім тэлебачанні астатні. Вось, і мы нават, мне падаецца, крышачку прасунуліся наперад, таму што мы украінцам патлумачылі. Я не магу сказаць, што беларусы такія прямо ж такія геніяльныя, але мы тут геніяльна ім патлумачылі, што адбывалася ў перыяд з 2014 па 2022 год. Гібридная форма акупацыі – гэта дэфініцыя, якую нам патрэбна будзе давесці ў міжнародным праве, абараніць яе, і як свайго часу Рафа Лемах, якога я часта астатні час згадваю, давесці, што паняцце генацыд, вось гэта яго было ва ўкраіне, было даведзена, а наша задача пацвердзіць гібридную форму акупацыі, якая тычыцца, насамрэч, яна тычыцца і Малдовы, і Грузіі, і Украіны, і Беларусі. То бок гэта вельмі вялікі пласт працы. Яшчэ раз скажу, беларусамі пакуль не ацэнят. Украіна понад усе пішуць. Понад усе, так. Як і Беларусь перадусім. Так. Вы сами-то думали, за кого своих Оксанок и Халинок замуж выдавать будете? О, все, началось. Так, Украина понад усе. Так, Слава Тыцка. Тыцка Слава, да. Нормально у нас ТЦК. Не трындите. Нормальная ТЦК. Я вот вообще не понимаю. Вот москали, да, они думают, что они... Таму што вораг, яшчэ раз скажу, таму што акупант, яму патрэбна падрываць краіну і нацыю знутры. Не понимаю, ТЦК, ну, то есть ТЦК выполняет свои задачи и так далее и тому подобное. Когда вот эти вот ролики попадают в интернет, да, это в основном ролики ухилянтов, да, то есть, ну, ухилянтов, да, ловят. В стране война, да, то есть так. Это... Они такие, как будто у них там призыва нету, и вообще, и они тут рассказывают. Ну, не, ну ты нейкімі цяжкімі канструкцыямі распавядаеш, тыпу у іх там няма прызыву. У іх там ідзе прымусовая мабілізацыя, ад якой яны лёгка косяць, але ідуць як бараны на... А идет вот там, где Бурятия и так далее и тому подобное. Ну, там уже практически все нации поуничтожали. Золкин, он брал интервью одного там чеканутого, кажа, послухай, он военный был, ён откосил, ему там нечто дали такое умовное. А може, ну, мінімальны тэрмін нейкі, а цывільнаму ўвогуле не даюць ніякіх тэрмінаў. Ну, не хочаш у армію, не ідзі. Вось, яны ж як бараны на закланне ідуць і не думаюць, што робяць. Ну, слухай, ты разумееш, як бы не гінулі нашыя хлопцы, я б сказала, давайте адразу мясаруку паставім там дзесьці на мяжы, няхай перамалвае.
Вось тут пытанне стаіць, што у нас ну реально цвет нацыі гіне, разумееш, тут ну не да смеху, і колькі б там не гінула гэтых дэбілаў, на жаль, у нас з нашага боку вельмі шмат стратаў, і гэта боляча. Там нашыя сябры, там нашыя паплечнікі, там ну казаць, што няхай ідуць, я ўжо не кажу, няхай ідуць, няхай не ідуць, хай сядуць на сваіх балатах і квакаюць дзесьці ў межах Масковіі будучай. Вітаначкі. А где Зенон на «Дожде» выступал на русском языке? Это не на «Дожде» было. Я сейчас могу найти эфир, пока Хелен будет на следующий вопрос отвечать. Здесь это не я написала. Не помню, кто на днях сказал, что чем больше будут гнать на Зеленского, так на выборах украинцы, наоборот, будут голосовать за него из вредности. Не, ну логично. Гэта у логікі дзеяў. Ну, любая нацыя будзе абараняць свайго лідара. Ну, няўжо гэта не зразумела? Ну, акрамя беларусаў. Таму што ў яе лідара няма тэхнічна. Усе за кратамі. Давай вернемся к Дудкину. Что ты думаешь по поводу Дудкина? Ты ведаеш, я шчыра табе скажу, я вельмі спакойна адрэфлексавала на гэтую гісторыю. Я не чытала, не занурвалась. Я бачыла, што наша гніда нешта апублікавала ў сваім стылі, але я нават не чытала артыкул. Таму што мяне ўжо ў гэтым свеце, напэўна, нічым такім здзіваваць немагчыма. Я не зараз не ў абарону Яўгена скажу, я скажу агульнымі словамі. Калі у нас была гісторыя з Тышкевіч і з Білюціным, ну, трэба разумець, я генеральны сакратар партыі «Народная грамада». Я адказваю за бяспеку нашай каманды. Вось Яўген Вільскі, ён цалкам за ўсё. І я ў тым ліку бяспека каманды для мяне прыярытэт. Вось, Яўген у той час быў адным з першых, хто мне патэлефанаваў і ну, надаў словы падтрымкі. Вось, адпаведна, у мяне стаўленне да Яўгена было і ў значной, мабыць, яшчэ ступені застаецца добрым, але я хацела бы падкрэсліць, я камуніцырую з яго паплечнікамі. Рэчы, якія яны мне расказваюць, яны балючыя для мяне вельмі, таму што вось гэты разрыў шаблона ў маёй галаве, да, што я ведала аднаго чалавека, а па факце выяўляецца чалавек зусім іншы. Я усеагульна падтрымліваю беларускую хрысціянскую дэмакратыю, і я разумею, што гэта не першы выпадак. Ну, мы з гэтым сутыкаемся рэгулярна. На жаль, мы мусім з гэтым неяк вучыцца працаваць. І я лічу, што галоўнае, што мы мусім для сябе ў гэтай гісторыі ўсё вынесці, першае і галоўнае, гэта як знаходзіць такіх людзей, і другое, што з імі рабіць пасля. Ну, вось я размаўляла з сваімі паплечнікамі, яны кажуць, што ёсць такая працэдура, як люстрацыя, ёсць такія працэдуры за крымінальным кодэксам, як дзяржаўная зрада, но гэта ўсё тычыцца больш людзей, якія маюць доступ да дзяржаўнай інфармацыі, да дзяржаўнай сакрэтнай інфармацыі. Вось, адпаведна, для нас вельмі вялікае пытанне, а колькі вось такіх яшчэ сярод нас? Таму што, разумееш, як бы я не чысціла каманду, ўсё роўна гарантыяў мне ніхто не дае. Я вельмі сумняваю, што БХД не перавярала сваіх паплечнікаў. І вось гэта выбухнула нечакана ні для каго, не здзівована, я шчыра кажу, я не бачыла, каб быў такі нейкі усеагульны кашмар. Вось, але ну, боляча, але па факце, так. Я з ім размаўляла, я з ім мела камунікацыю пасля таго, як я даведалась. Я не магу з ім салідарызавацца, таму што гэта чалавек, якой быў на тым баку. Вось, я хутчэй зараз у такой сітуацыі, дзе патрэбна вельмі добра падумаць, як з гэтым жыць далей, калі іх дзейсна тысячы. Вось, ну, мае некаторыя людзі кажуць, што прям радыкальна патрэбна вырашаць пытанне, але зноўку, я яшчэ раз хачу грамадства беларускае падрыхтаваць да таго, што магчыма. Такіх як Яўген, тысячы, і нам патрэбна усім грамадствам вырашыць, як мы з гэтым жыць будзем далей. Я нагадаю, яшчэ ёсць настаўнікі ў Беларусі, якія фальсіфікавалі ўвесь гэты час выбары. Што з імі рабіць будзем?
Што з назіральнікамі гэтак званымі мы рабіць будзем? Вось гэта пытанне насамрэч, Віталь, яно вельмі важлівае і яго патрэбна ўздымаць на ўзроўні грамадства. І тут для мяне вельмі важліва заставацца чалавекам і не скаціцца ў абсалютную прорву нянавісці. Чаму? Таму што вораг, я нагадаю, у нас знаходзіцца ў Крамлі, і яго галоўная мэта — гэта сталкнуць ілбамі нацыянальных людзей, то бок адной нацыі. І я баюсь проста, каб, ведаеш, беларуская новая Беларусь, я яе зараз называю шчаслівая Беларусь, таму што ў новай Беларусі будзе грамадская вайна, грамадзянская вайна, а ў шчаслівай Беларусі ўсё ж такі мы розум пераможа ўсё, і мы знойдзем адказы на пытанні, якія нам зараз баляць. Вось я табе так адкажу. Ці прабачаць, ці не прабачаць, гэта пытанне не сумленна. Яшчэ раз скажу, я не магу салідарызироваться, таму што я ніколі не мела стасункаў, я публічна гэта кажу, я не мела ніколі стасункаў з беларускімі чэкістамі. Адзіны выпадак, калі у мяне быў такой, я не ведаю гэтых людзей, гэта калі мяне кралі з вуліцы, і я знаходзілася у іх, скажем так, падкантрольных памяшканнях. Вось, іншых ніякіх, скажем так, стасункаў у мяне з імі не было. Мне параілі зараз паглядзець вельмі шмат розных кшталту, як гэта называецца, агент-ахаронкі. Вось паглядзі, хто гэта, што гэта, таму што для мяне гэта дзіва дзіўнае, чуда чуднае. Неяк так. Беларусы, думайце, што мы і як мы з гэтым увогуле будзем жыць далей. Пытанне да ўсіх, таму што выяўляецца, што нават самыя блізкія людзі могуць выявіцца тымі, хто ўвесь гэты час шкодзіў. І тое, што, прынамсі, ён зараз піша, што ён нікому не нашкодзіў. Яўген, я з вами размаўляла, вы мне таксама гэта сказалі, што вы нікому шкоды не нанеслі, але у мяне ўжо на руках ёсць кейсы, якія сведчаць пра тое, што шкода нанесена была. Вось, таму давер, канешне, у такім выпадку давер да чалавека страчаецца канчаткова. На жаль. Неяк так. Сейчас, секунду. Я разгорнута, спадзяюся, адказала вам на ваше пытанне. Давай яшчэ пра рахункі фонду паговорим. Сейчас, секунду. Я здесь извиняюсь перед Олегом Эльцином. Я нечаянно его заблокировал, потому что я тут москалика одного блочил, и вместо него попал мышкой на Олега. Олег, прости, пожалуйста, я разблокировал тебя. Это мой косяк. Вот. Я так само прабачэнне, Вадим, я бачила, что вы просили вас разблокировать, але я такая забеганая, Виталик ведае, он меня сегодня дернул за полгодины до эфира, я поспела права ока намалевать только. Ребята, еще раз, это не суржик, это белорусская мова, это как его, Хелен Минская, размаўляе на белорусской мове, я також умею размаўлять на белорусской мове, а лишь я веду этеры на российской, это тому, как российцы нас разумели. І калі вы знаходзіцеся на нашым канале, гэта беларуска-украінскія каналы, што мой, што Хелен, і калі вы слышите, гэта не суржик, гэта беларуская мова. Гэта цудоўная беларуская мова, быў дзень мовы, зараз тыдзень мовы ідзе, так што я не бачу неабходнасці пераходзіць на украінскую. Не есть моя родная национальная. Я хотела по фондам. Сказать сразу. Интересный артикул вышел на ЛРТ, по-моему. На литовском этом. Могу тебе скинуть. Там аж, или я тебе скидывал, там, вот это вот USAID, да, то есть спонсировала 400 белорусских... Так, слухай, мы с тобой минулый раз не обмерковали. Сябры, прикиньте, нас мочило 400 журналистов, журналжистов. Капздец, як мы вытрымали гэта. Наш же мизер был. Прикиньте, а вы кажете, что белорусы не моцны. 400 халуёў пераздолілі. Можете себе уявить? Мне як Віталь сказал, колькі нас мочило, я офигела. Просто кажу, так я малая крутая. Слухай, я вытрымала, мы на плаву. Так, ты мне скидывал эту информацию. Так что, Лукашаўкі, вітанне.
Так что, так что это как его, ничего удивительного, что столько ботов, блин, прилетало и все Абсолютно, остальное. абсолютно. Вот 400 ботов, минимум по 2 аккаунта на каждого, вот те 800 человек, которые, блин, могли писать всякие гневные комментарии и все остальное, блин. Ну, яшчэ раз скажу, свет зменьваецца зараз, правіла будуць вельмі жорсткія, і я чамусьці перакананая, што вось гэта ўся ляцкая гісторыя, яна сыдзе на ней, і мы пабачым нешта такое больш адаптаванае да сучасных рэаліяў, таму што яшчэ раз скажу, маўпе ў космас ляцець, ну сябры, гэта, блин, сюр будзе, шчыра кажу. Я разумею белорусскую мову, бо украинскую знаю, но говорю больше на русском, так склалося. Ну, дело в том, что у нас вообще, короче, у Беларуси 98% людей не размаўляе на беларускай мове, тому что ее не ведаюць. У нас Неправда твоя. Я бачыла астатнюю статыстыку ў Беларусі, 11% размаўляе беларускай мовай. Окей, уже 11. Так что 89. Пасля 2020 году пачало размаўляць 11. А до 2020 году было Ведаеш, 2. я шчыра тебе кажу, вельмі сябры, хто не бачыў на IUA, я зараз, дарэчы, дашлю на свой канал, у свой чат, прабачце, каналу інтэрв'ю. Мы хадзілі з Сашко на украінскае тэлебачанне, і ён якраз там такі распавядаў пра мову вельмі так эмацыйна. Я вам усім раю паглядзець. Што у тебе там яшчэ якія пытанні? У мяне пытанне, сябры кажуць, што ў Сірыі асадаўскіх халуёў вешалі. Сябры, мы не можам заклікаць да гвалту. Как-то мы не можем. Але все па замоўчванню разумеюць, што гэта будзе. Гэта будзе, не, я жахам стаўлюся да павернення беларусаў у Беларусь, таму што... Подожди, мы не на грантах, мы можем как раз завлекать до гвалту. Так что это они не могут, а мы можем. Ну, Лахвіч сказаў, што дайце мне 30 мільёнаў, мы зробім рэвалюцыю ў Беларусі. На жаль, 30 не хопіць. У 2020 годзе хапіла бы 30 мільёнаў, а на дадзены момант 300, і то гэта вельмі мала. Але ж офіс Ціхановскай ўжо за тыя грошы, якія яны получылі, маглі 10 раз знесці рэжым Лукашэнкі. Не было такой мэты. Ты разумееш, вось я чым далей занурваюся ў пытанні інтэрвенцыі. Ну, па-першае, у мяне вельмі шмат камунікацыяў, да, то бок мы ж мусім удакладняць некаторыя моманты. Напрыклад, Семён Шарэцкі, калі мы вызначаліся з датамі, калі пачалася інтэрвенцыя, таму што у нас там вілка была 95-96 год. І Семён Шарэцкі, ён пацвердзіў, што яму тэлефанаваў Ельцын і ну так, не прыхавана казаў, што не перашкаджайце працаваць прэзідэнту. Для нас гэта вось 95 год, крапка адліку інтэрвенцыі, і 96 год, калі мы гэта все фіксіруем ужо на ўзроўні рэферэндуму нелегітымнага, то бок вось зараз гэта юрыдычна ўсё патрэбна даводзіць. Так, будзем працаваць з гэтым. Итак, ребята, все, кто нас смотрит, подписывайтесь на каналы. Зараз я закину интервью мое и Лахвича тебе на канал. Сябры, я зараз заскочу. Да, подписывайтесь на каналы. И не забывайте, что Хелен потребна тушонку и оплатить палево. Мы сегодня пригнали полтонны гуманитарной допомоги. Там была медика и речи на прифронтовые территории. Так что буду удячна, коли допоможете. И скажу так, что для существования канала необходима помощь, поэтому ссылки на помощь у Хелен находятся у нее в описании к видео, у меня в описании к видео. Опять следующий месяц опять платить за все, и сами все понимаете. Вот, поэтому там есть PayPal, там есть украинская карточка, можете донатить, не это как его. У тебя, кстати, вот Виктория написала очень хорошо, мне только хочется убачить, як яны будут бегче з нашей краины и цікаво куды. Так. Вот, я с ней согласен. Так. Вот. А у нас вопрос к Виталию и Хелен. Что думаете о замене Балабы?
Балаба это кто? Балаба? Ой, блин, это этот прихильник Лукашенко, блин. А на кого яго заменили? Вот я тоже не это, как его, я еще не в Сябры, шчыра курсе. кажу, давайте, вось я не буду адказваць на пытанне, у якім я не маю кампетэнцыі, таму што для мяне ўсе лукашэўскія халуі на адно лицо, і іх проста вось гэта з катэгорыі асада, ведаеце? Ну, я тебе лучше другой вопрос задам, да, Давай. то есть Правакацыйны абавязкова, бо мы ж что ты нейкія сумныя пытанні задаеш мне. я как раз вот скидывал там наша любимая блогерка в Украине Ой, Мартынова. блядь, я сябры зараз буду матюкацца піпец як. Ёб твою мать, давай Таньку абмяркуем, так сам, давай, ось Таньку можна абмеркаваць дакладна. Вось. Просердили. Без мата немагчыма. Сябры, я разумею, што я палітык просто першага эшалону, але, блядь, пра Таню без мату нельга, ну вось просто ніяк тэхнічна. Вот, Давай, мачі, давай, вось мы гэты шматок вырежем, дашлём, да, усе СМИ. Балаба — это командир ОМОНа, как его, Марфа Васильевна, $10, спасибо. Марфочка, дороженькая, $10 за гамдона, вось пра Асада, почитайте у меня комментары, там написано, что робили з іх халуями. Вот, а Балаба — это командир ОМОНа. Вот. Ну, Его, гамдон, видимо, я ж кажу. в курсе, я, честно говоря, не читал этой новости, она как-то мимо меня, поэтому... Абсолютно. Я Такі вядомы чалавек, що мимо нас прошел. Вот. Потом на кого посмотрю, и потом я скажу свое мнение, да? Так вот, про Таньку. Танька у нас утверждает, что Терцель, он пробелорусский, он против России, и вообще самый заметный. И видела, я тебе скидывал эти скрины. Но в это же время, сегодня или вчера, сегодня я смотрел, вышел в эфир Фридман и с Латушко, да, и рассказывает ровно противоположные вещи, что Терцель это... Типа, а Латуха что сказал? Да, про российская фигура и так далее и тому подобное. Латуха в этот момент молчал с фейспалмом по полной программе, да. Как раз вырезка у меня тоже на канале есть в Телеграме, да, то есть ты ее можешь посмотреть потом. Вот. Слухай, ты хочешь у меня, я вешу, ты разумеешь, ты провоцируешь, сябры. Сос. Ён мяне правакуе, разумееце, я калі на гэтых свалачэй гляжу, мяне рвотны рэфлекс пачынаецца, я худею, а ты мяне яшчэ больш заклікаеш. Ты смерці маёй хочаш, прызнайся, гэта правакацыя супраць мяне. Меня больше интересует другой вопрос. Вот смотри, в этой ситуации, получается, два эксперта офиса Светланы Тихановской заявляют ровно противоположные вещи друг другу. Вот. То есть это те люди, которые сидели на вот этой вот USAID, да, и так далее и тому подобное, с одной кормушки жрали. Вот, они сейчас начинают разные вещи. Методичка не согласованная, да? Я понял. Методичка не согласована. Но при этом Танька Мартынова бегает еще по каналам и везде это распространяет. Она это не в одном месте сказала, она это в нескольких местах сказала. Что ты об этом думаешь? Ну, вообще, твоя реакция, когда я тебе это скинул? Ну, слухай, я тебе неаднаразова казала, чаму ты дзівуешься, калі спускаюць алкадэсант? Вось чаму ты я не разумею, што тебе выклікае нейкія пэўныя пытанні. Мы з табой колькі ва ўкраіне знаходзімся, столькі мы задаем сабе пытанне, што вось гэта прэс-алкашэ тут робіць. Тэхнічна. Вось, ну, хто яе сюда заслал? Вось. Кто гэтага гениального человека посадил в кресло и сказал говорить? Ну, то, что яна нясе, ну, я не бачила. Я не хочу зараз, да... Еще и с Гигином когда-то выступала, так что да, говорите... Да, лампочки, слухай, яна и на Первом канале калісьці. Я скажу вам, сябры, так. Маё стаўленне да прэс-алкашэ Таццяны Мартынавай дрэннае. Чаму? Таму што гэта пачвара, гэта паскуда. Свайго часу, калі нашыя хлопцы, Денис Урбанович, я зараз яшчэ некаторыя прозвішчы не буду называць, таму што яны ў Беларусі тэхнічна знаходзяцца, але калі вы ўжо зусім хочаце паглядзець курапацкую варту, вось гэтая паскуда сидела і на касцях па факце, смакавала ў рэстаране «Поедем, поедим», усялякія явствы. Вось, разумееце, стаўленне да чалавека, яно з тых часоў катэгарычна хіровае, таму што
блядь, которая сидит, жует, пьет, смакует и радуется на костях людей, якія загінули, наших беларусаў. Курапацкая варта стаяла там вось якраз таки по гэтым пытанні, таму што вы ведаеце, і крыжы стаяць, зараз скідвалі фота, ўжо падвязваюць крыжы, каб яны не падалі. Разумееш, вось все, вось на гэтым моманце, на гэтай персоне можна ставіць чырвоны крыж, таму што гэта блядзіна вышэй, увогуле вышэй пробы. І таму, калі я кажу, я пра яе без мату казаць не магу. Чаму ты дзівуешся, што гэтая пачвара, гэтая прапітая морда несе ахінею? Я удивляюсь, что она в Украине, что ее украинские Я таксама каналы... дзівуюсь, што яна ва Ўкраіне, таму што там клейма недзе ставіць. Да, вот. И то, что ее украинские каналы тягают по... Хай тягают. Это по Беларуси. Вот это меня, блин. Не всі повії отримують заробітну плату, я тобі так скажу. Вось, Таня, калі мы легалізуем проституцию, то туди не попадешь, тому що ти, ну, таких не берут в космонавты. Мы будем платить заработную плату честно заработавшим людям. Что ты смеешь? Я за легализацию проституции, только Таня в эту категорию не попадает. Ой, да. Итак, ребят, вы вот сейчас нас 148 человек смотрит у меня на канале, всего 27 лайков. Не забывайте поставить лайк, подписаться на канал. Помочь каналу вы можете под стримом, находится PayPal карточка у Хелен. Не, ну ты слухай, ты мне на вечер забил нервы, ты разумеешь? Я зараз мне повертаться до працы, а я не могу, я с этим алкодесантом пойду спать. Давай некую хорошую тему подымем. Давай, что там еще? Смотри, у меня уже 10 тысяч просмотров. Ну, тебе 10 тысяч переглядов, у меня меньше переглядов. У меня, не забывайте, подобайки, коли ласка. И, сябры, я нагадываю, у нас заехала гуманитарная допомога, мы собрали уже $150. Нам потрібно собрать 200 и еще на голубиную пошту крышечку грошаў. Ось, потым прэс алкаше будзе распавядаць, як яна тут за Украіну увесь гэты час тапіла і як яна... Пачакай, боже, я аж да слёз. Нагадай мне, калі спыталі, як вы дапамаглі ЗСУ, так яна кажа, а я рэпосціла іх, это самое, заклікі. Рэпосціла, заклікі, говорит. Заклікі, говорит, я репостила. Мне ж денег за работу не платят. 500 человек? А? В своем телеграм-канале на 500 человек или меньше там? Я не подписана. Это ты на такие экстремальные каналы подписываешься, я не. Пробач. Я не могу там технично знаходиться. Я жанчына, которая себе поважает, разумеешь? Хватит бояться. Татьяна Мартынова. Так, 1900 человек, но просмотров статей 515. Это при учете того, что их не блокируют за распространение. Это что ты глядишь? Значит, у где нее ты канал... лазишь? Боже, повернись, иди подпишись на канал Хелен Минска, я там час от часу публикую нормальные новины. Где ты ходишь? На твой канал, начнем с этого. Кто тебе збаламутил? Пошел мне Станька зрадживать, вы можете себе уявить? Не, блядь, яшчэ скажите мне, сябры, напишите ў чаце, можа ён яе часцей за мяне згадвае, дык я уже пачну сумневаться, кто лепшы блогер у свете. Я? Ты что? Мне ее приходится смотреть, если честно. Таму я тебе кажу, ты мне калі кажаш паглядзі навіны, я худая і так, разумееш, навошта ты мяне спанукаеш да таго, каб я блівала потом паўночы. Це совесці. Сябры, карацей, ён мяне даводзіць да істашчэння, калі ласка, на тушонку, вось там рахункі будуць на маім канале, калі ласка. Трэба яшчэ 50 евро, каб зжаніць рахунак літоўскі по этому. Да, я нагадываю, постоянно я занимаюсь волонтеркой, тому, коли ласка. Тут написали, давайте себя дешево. Мы вообще не продаем. В этом-то и весь прикол. Мне так мне бабок не дают. У меня лицо грустное, мне денег не дают. Мы были те люди, которые из-за того, что мы не продались, нас и начали, гасить, как я не знаю кого, Так. 4 гады 400, разумеете, 4 гады 400 журналістів. Это ж кошмар. Вы не уявляеце, як нас мочаць. Нас мочаць публічна, нас мочаць не публічна. Мы ў інфармацыйным інкамунікада. І я, Віталь, шчыра табе кажу, калі мы вытрымалі гэта, мы вытрымаем усё, абсалютна. Нікога не баюсь. Просто беражыце сябе, таму што галоўная наша каштоўнасць гэта жыццё.
таму дапамагайце ЗСУ. Калі ласка. Філіжанка кавы каштуе 1 еўра на дзень. Можна ахвяраваць, адшкадаваць. А я табе казала, што мы пралічылі праект па інтэрвенцыі, і праект па інтэрвенцыі будзе каштаваць кожнаму беларусу ў замежжы 50 еўрацэнтаў. Як табе такой, Ілон Маск? Прикольно. Так. Але ты разумееш, нават, гуманітарку завесці у нас выяўляецца праблемай. Так, тут у меня спрашивают, на что собираетесь собрать? Это к Хелен Минской, у нее на канале ходите, называется Хелен Минская, 7560 подписчиков. И подписник, там... это мое ноу-хау, это моя суржанка. Вот, она там собирает на всякие вещи для ЗСУ и так далее и тому подобное. У меня сейчас сборов никаких нет, кроме на существование канала. И вот я говорю, как есть, поэтому вот Хелен Минская, она уже это. Я вам скажу, сябры, я ему потемную, что я голодная, он мне тушенка отдает. Все нормально. Ну да. А потом хлопцам досылаю и кажете, еще рыбных консерв, коли ласка. Так что нормально, у нас все ходы согласованы. Мы так само маніпулятары, другое пакаленне манагераў, так что нормально, мы так само вучымся. Насамрэч, я табе шчыра скажу, я бачу беларускую гісторыю, і вось гэта самая яскравая дэманстрацыя таго, што адбываецца ў свеце. Пачалася гэтая турбулентнасць, пачалася вось гэтая крапка біфуркацыі, да, дзе самая вузенькая, што называецца, месца, калі яно ўсё перамалваецца. Гэта сябры ў тэму про тое, што за сваё зробленае сёння ты будзеш адказваць заўтра. Я не баюсь выходзіць з вами ў эфір, хаця ўжо колькі нас мачылі, колькі нас паносілі, якія кампраматы толькі не выкатывалі, боже мой, сейчас расплачусь. А мы з вами працуем далей, і я напоўнена зараз абсалютна любоўю з боку сваіх сяброў, таму што давай па рахунках. Хто там шукае бабкі парты у мяне на рахунках? Сябры, Ліліт, гусечка, красунечка. Дарэчы, мой прыгожы носик, ён не такой, як быў у 2019 годзе, ён ужо падкарыгаваны. Ліліт зрабіла ўсё належнае, каб зрабіць мне якасную рынапластику. Вось, так што я цяпер прыгожая, дзякуючы вось гэтай цудоўнай сабакі. Хаскі, голубаглазай, дарэчы. Так. Что хотела? Слухай, я поглядела на Лилит и сбилась с думки. Да, за то, что вы робите сегодня, будете отказывать завтра. Так что улічвайте, что карма, она такая. Я с сябрами... вось про рахунки. Рахунка у Хелен Минской, нема технично. Тому и справаздачи вы знайсці не можете, тому что Хелен Минская белорусская, яка живе в Украине. И я давай зараз, Виталь, тебе расскажу, як я заганяю вантаж без подпису декларацию. Хочешь расскажу? Цікаво? Давай расскажу. Глядзі. Тэлефануюць мне з Літвы, кажуць, мы пачынаем збіраць вантаж. Што вам патрэбна? Я яму выдаю, значыць, спіс, што нам патрэбна. Яны гэта ўсё хуценька збіраюць, пакуюць прыгожа, проста неймаверна. Вось ты разумееш, такое пачуццё, нібыта яны лінеечку бяруць, і ўсё мне, я кажу, так прыемна атрымліваць ад іх вантаж, таму што ён з любоўю собраны. Вось, потым я тэлефаную сваім сябрам, іншым фондам і кажу, слухайце, я тут вам гуманітарку хочу загнаць, але я беларуска ва Ўкраіне, у мяне рахункаў няма, і у мяне ключа падпісаць дэкларацыю таксама няма. Вы не маглі бы мне зрабіць пакет дакументаў дзеля таго, каб мы загналі вантаж ва Ўкраіну. Мае сябры робяць декларацыю на Літву, заязджае машына, мы выгружаемся зноўку на чужых складах, таму што я нават легальна не магу арендаваць на фонд сабе, не праплочваць тэхнічна няма з чаго склады. Вось, я папрасіла сваіх сяброў, у нас у Киеве склад стаіць цудоўны. Вось, і мне туды заганяюць вантаж. Вось, час ад часу мы яшчэ іншыя лагістычныя хабы выкарыстоўваем. То бок, сябры, я да чаго? Калі ты хочаш быць карысным, ты знойдзеш шляхі. Я тут тэхнічна рахункаў не маю, але я адчыніла PayPal, з дапамогай якога зараз мы працуем, таму што альтэрнатывы, на жаль, больш легальна існаваць няма. Усе справаздачы публікуюцца ў Facebook, у Telegram маем. Вось, ну на Facebook, на YouTube я не выкладаю, тому што не бачу сэнсу. Вось так працуе валанцёрка зараз у Хелен Мінскай, таму што пастаянна на тэлефоне хто адгрузіў, хто прыняў, а я тут только на падтанцоўках, я толькі согласоўваю працу. Вось. Ну і грошы збіраю, каб за паліва заплаціць. Понял, як я працую? А мне кажуць, што мы стаміліся. Хто вы стаміліся? Ідзіце вашу маць. Як вы стаміліся?
Лилит меня, блин, отвлекала в этот момент. Ну, я знаю об этом. А, кстати, ты попыталась обратиться, Калі. чтобы сказал? Я только А? резолюцию допилила на координацыйную раду. Все, я Сябры, понял. хутка выйдзе рэзалюцыя на координацыйнай радзе, я правда не ведаю, калі яны будуць галасаваць, як прагаласавалі па Машэнскаму, дык гэта будзе сюр просто. Хаця Мачылава і там ужо пайшло, я ведаю ўсё. Хто там у Ой, координацыйнай радзе? Я ўсё ведаю. вообще по А? Машинскому это отдельная тема. Я 2 Давай мы года... яе ўздымем. Вось я хочу пра гэта паразмаўляць. Мы з табой прагаворым гэта ў наступны раз, колькі мы з табой эфір. Ніфіга себе, мы з табой ўжо ў эфіры гадзіну. Час и 3 минуты, Так. да. Так. Да, ну, давай на сегодня, наверное, все, потому что уже час ночи в Беларуси. Я думаю, что мы и Сябры. так это чуть-чуть дали джазу. У меня, кстати, 13 тысяч просмотров. Нас сейчас смотрит 170 человек. Офігеть, я ўсіх люблю. Карацей, тушонка на канале Хелен Мінскай, рэквізіты PayPal, карта украінская, калі ласка, ўсе дапамагаем. Працуем на ЗСУ. Ну і Вот. Віталіку на бунгало не забываем, конечно. И мне тоже на канал. Только у меня на канале происходят какие-то расследования вечные, веселые. Я вскрываю всяких, блин, КГБшных ублюдков, блин. Я спойлерну, хутка мы з ім будзем з аднаго манітора выходзіць, у нас уже не будзе вот такой подвоенной штуки, так что кто там на тым баку, мы аб'ядноўваем сілы, я вас хочу расчараваць. Ладно, Ладно, все. Заінтрыгавала всіх. Не, мне просто трэба адпачыць. Дзякуй, што ты мяне дзёрнуў. Дарэчы, сябры, глядзіце, што ён сёння зрабіў. За паўгадзіны да эфіру он мне тэлефануе і кажа: слухай, пашлі ў эфір. А я, каб вы разумелі, уже один глаз заплюшчыла, мне уже было добра. Я кажу: ведаеш, що правакатор пашлі. Только я ж у навінах плаваю, я ж нічога не ведаю. Я занята праектамі, у мяне працы, я плюс вучуся яшчэ. У меня капец завал просто. Але мы знайшлі паўгадзіны, мы падрыхтаваліся. Я вот паспела, вы бачыце, прывесці себе ў парадак. Ніхто нават не пабачыў, што я ўвечары не Таня прэс-алкашэ. Вось, а маглі бы мне падабайку за гэта паставіць, тому што я ўпэўнена, што калі бы Віталь запрасіў алкадесант, то вы бы не бачылі такую прыгажосць, а вы бы бачылі нейкую несвязную папуаскую рэч. Вось, так што вам пашчасціла, што ён набраў мне, і вы нешта ўнятнае чуеце зараз праз нашы мікрафоны. Вось, таму, да, гэта так працуе. Так што я да чаго кажу, ты мне можаш тэлефанаваць, але давай толькі не за паўгадзіны, таму што, бывае такое, што у мяне галава не мытая, ведаеш? Видишь, меня Лилит пытается это грызть пытается. Вот. Итак, ребят, да. Беларусь по Украине, вместе мы победим. Вот. И каждый из вас, не забывайте о том, что надо подписываться на канал, ставить лайки, Так. поддерживать нас как непроданных, не продавшихся блогеров, таких как некоторые. Вот. Нифига себе, 400 человек. Что? 400 человек, аж некоторые. Нифига себе. Которые. Ну их там, да. Которые. Зато, знаешь, ведаеш, я у цябе, напэўна, чытала, вось гэтыя незалежныя, якія крычаць: мы незалежныя, мы ні ад каго не залежым, бабкі скончыліся. І яны ж збіралі донаты з беларусаў, мы з тобой, падаецца, абмяркоўвалі гэта. Я такая: ніхерася, а што, так можна было? Да, и, кстати, только мой канал. Ты, кстати, не смеялась, что меня 6-й раз признали экстремистом? Хохотала с тобой. Я сказала, это ты только лечишь, я уже не лечу просто. Я уже звыкла, я захожу на старый канал, мне пишут: канал новый. Я такая: ясно. Все. А ты зараз ж нават не перайменова, мне падаецца. Не, у меня, слушай, уже 6-й раз, это уже смешно, блин. Признали экстремистом, это рекорд. Ты разумеешь, яны такі гадзі, тому што калі мне патрэбна выудзіць нейкую інфармацыю, мне цяжка яе шукаць у цябе на ресурсах, разумееш? Тому, нешаноўныя чекісты, не рабіце. Так мне у Віталіка час ад часу падробна карысную інфармацыю шукаць, а вы забіраце ў мяне шмат часу. Вот, да. Там мы экстремисты-террористы, мы уже звыклі до гэтага. Я шчыра тебе кажу, я не зменівала каналы, я не зменівала назвы, я не пераходзіла на іншыя пляцоўкі. Доўга мой канал Telegram, ён маленькі, таму што ён быў доўгі час зачынены, і туды рэальна толькі па прапускам людзі праходзілі. Вось, а зараз усё адчынена, інфармацыя адчынена.
у агульным доступе. Я занята праектам інтэрвенцыі, я занята яшчэ больш глобальным цікавым праектам, якой ўжо не для каардынацыйнай рады, а ніяк. Вось, таму я зараз працую і вучусь, так што я, напэўна, цябе запрашу на адзін цікавы курс, але мы з табой аб гэтым пагаворым у прываце. Вас вольной Беларусью в один день признали. Ребят, это меня уже 6-й раз признали, поэтому, они все не угомониться не могут. Каждая область, каждый район меня, пытается признать экстремистом. Так что... А так тебе розные признают? Нифига себе. Слухай, статыстычна, Віталік, у іх рэгіёны скончыліся. Цябе нарэшце вызналі экстрэмістам усёй Беларусі. Дагэтуль ты быў такі экстрэмістам-рэгіяналам. Да. Отлично. Все, всем спасибо, всем пока. Живи Беларусь. Живи вечно. Слава Украине. Героям слава.